У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Праворуч тебе стоїть королева у позолочених шатах, у оденні пярыстым. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем перажываць святую імшу, літургічны ўспамін на свяцейшай Панны Марыі Каралевы. Падчас гэтай святой імшы молімся ў наступных інтэнцыях. Першая інтэнцыя – падзякі Пану Богу у дзень нараджэння за пражытыя гады, за атрыманыя дары ласкі ад Аліны Літкоўскай з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, апецы на свяцейшай Панны Марыі, дарах Духа Святога і ўсіх неабходных ласках у жыцці для яе, таксама для яе блізкіх. Другая інтэнцыя – молімся за памерлых, інтэнцыя ад ахвярадаўцы. Каб годна ўдзельнічаць у насцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Боже, Ты даў нам Марыю, маці Твайго Сына, як маці і каралеву. Праз яе заступніцтва учыні, каб мы дасягнулі славы Тваіх сыноў і дачок у валадарстве нябесным. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад Табою, як весяляцца ў час жніва, як цешыцца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розу прыгнятальніка ягонага, Ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо ўсякі бот ваюючага жаўнёра і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыва на плячах яго, і дадуць імя яму. Цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і патрымае ў правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуцяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. Буду славить вечно милосердность Пана.
Щасливый, кому допомагає Бог Якуба, хто сподяється на Пана Бога свайго. І Он сотворив небо і землю, море і все, що у їх. Бог навеки заховає вірність. Буду славить Пана у своїм житті. Пан відкриває очі сляпим, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливих, Пан обороняє чужоземців. Буду славить Пана у своїм житті. Пан сироту вдову підтримлює, а шлях грешних скривляє. Пан володарить навеки, Твой Бог сильнее с поколения в поколение. Буду славить Пана у своїм житті. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Навучи меня, Пане, стежкам Твоим, веди меня у правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. З Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тобі, Пане. У той час Бог послав анёла Габріеля у город Галілейський, який називався Назарет, да дзевы, заручанай з мужем по імені Юзеф з дому Давіда, а ім'я дзевы Марія. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана, і вось зачнеш ва ўлоні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарства яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Эльжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Паважаныя браты і сёстры, в сённяшнім Євангелії ми чуємо, як Бог вибирає простую дзяўчыну з Назарета, каб яна стала найлепшай маці збаўцы ўсяго чалавецтва. Паважаная, гэтая гісторыя нагадвае нам пра тое, што Бог часта выбірае тых, хто выглядае нязначным у вачах гэтага свету, каб менавіта праз гэтых людзей, праз гэтых асобаў зрабіць, учыніць вялікія справы.
Паважаная Марыя была звычайнай дзяўчынай, але яе вера і пакора зрабілі яе асаблівай у Божых вачах. Калі анёл Габрыэль прыйшоў да Марыі, яна была, напэўна, спалоханая, не ведала, што нават можа і думаць. Але анёл сказаў ёй: «Не бойся, Марыя, бо ты знайшла ласку ў Бога». І гэта вельмі важныя словы таксама для нас. У нашым жыцці таксама могуць быць розныя моманты страху, такой нявызначанасці, няўпэўненасці, але мы павінны памятаць, што Божая ласка заўсёды з намі. Марыя адказала на заклік Бога з адкрытым сэрцам: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». Паважаная, яна прыняла Божую волю без ваганняў, без сумневаў. Яна стала прыкладам таксама для ўсіх нас, а менавіта быць гатовымі прыняць тое, што Бог мае ў сваіх планах і намерах для кожнага з нас. Нават калі гэта можа здавацца такім для нас страшным, невядомым. І сённяшні ўрывак Святога Евангелія таксама падкрэслівае тэму веры, а менавіта Марыя не ведала ўсіх дэталяў таго, што яе чакае. Яна проста даверылася Богу. У нашым жыцці мы таксама часта не ведаем, куды нас вядзе шлях, але вера дае нам сілу ісці наперад, ісці далей. Паважаныя браты і сёстры, давайце вучыцца менавіта ад Марыі, гэтай пакоры, гэтаму даверу да Пана Бога. Няхай наша вера будзе такой моцнай, як вера Марыі. Няхай мы будзем гатовы адказаць таксама на Божы заклік у нашым жыцці, так як яна адказала. І будзем памятаць, што нават у цяжкія моманты мы не адны, бо Божая ласка заўсёды з намі. І няхай ва ўсім гэтым Бог кожнаму з нас благаслаўляе. Амен. Святкуючы ўспамін на свяцейшай Панны Марыі Каралевы, праз яе заступніцтва ўзнясём да Божага трону нашыя супольныя просьбы. Молімся за ўсіх дзяцей Касцёла, каб яны наследавалі прыклад жыцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Цябе просім. Молімся за ўсё чалавецтва, каб яно прыняло Божыя запаведзі і жыло ў спакоі і еднасці. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны, прысвячаючы сваё жыццё Марыі, плённа працавалі для збаўлення людскіх душ. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі Аліны Людкоўскай, якая сёння адзначае свой дзень нараджэння, і дзякуе Пану Богу за пражытыя гады, за атрыманыя дары і ласкі, з просьбай аб далейшым Божым благаслаўленні, апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, дарах Духа Святога і ўсіх неабходных ласках у жыцці для яе, таксама для яе блізкіх. Цябе просім. Молімся за ўсіх, каго Бог паклікаў да вечнасці, за памерлых, інтэнцыя ад ахвярадаўцы, каб добры Бог адарыў міласэрнасцю. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы наследавалі Марыю ў нашым штодзённым жыцці. Цябе просім. Божа, выслухай малітвы Твайго Касцёла і праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі Каралевы атуляй яго няспыннай апекай праз Хрыста Пана нашага. До серця Панни і владарки з надією моцною ми ідем, коли беда наш світ спастигне, сюди ми мольби принесем, спокою щасний просим дар, почуй умольних серцев жар. О Пані, ти наша. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны.
Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу. Боже наш Ойче, прийми гэты дари, які ми Тобі приносим, віддаючи пашану на святейшей Панні Марії. Няхай нам завсюди допомагає Твой Син, який стався чоловіком і віддав своє життя на крижі, складаючи Тобі беззаганную ахвяру, який живе і володарить на віки вічні. Amen. Пан з вами, Z duchem Twoim угору серце, wznosimy ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану на святейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распрасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвай паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і яе браннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе,
каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство. и моц, хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Єзу мой, я не вартий, каб до мене увійшов, ди своїм словом душу одновиш, мене врятуєш знов. Тіло і кров покину, нам грешним споживать. Крошечці хліба сиходиш з неба, каб нам ратунком стать. Тіло і кров покину, нам грешним споживать. Крошечці хліба сиходиш з неба, каб нам ратунком стать. Пласкав усіх криниця, збавця і лекар наш, про своє рани, Єзу мой Пане, оздоровляєш нас, дариш слабому силу,
Помолимся, милосердный Боже, даючи пашану Найсвятейшей Панне Марии, нашей Мати и Королеве, мы приняли Найсвятейший сакрамент, покорно от Тебе просим, учини, как мы могли стать удельниками вечной гостины у небе, праз Христа Пана нашего. Дякую велике усім за супольную молитву. Для Аліни з нагоди дня народження найлепше віншавання. Нехай добрий Бог благословляє дорогу потрібними ласками на дальнейшие годы життя. На сьогоднішній вечір, на спокійну ніч, з вірою прийміть Божє благословення. Пан з вами. и с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякую. Пану Богу. Милость Божию в сердце моим распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, и одна и нас любовь, песня хвалы Богу, хай учить знов. Мы, браты у Христе, и одна и нас любовь, песня хвалы Богу, хай учить знов. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.